Яблычны, альбо другі, альбо вялікі спас вось ужо і наступае сёлета. Гэта значыць, што можна нарэшце частавацца яблыкамі і другімі пладамі з саду. Да спаса вельмі не рэкамендавалі есці яблычкі, асабліва жанчынам. Казалі, што ў гэты дзень на яблычны спас на небе Багародзіца раздае дзеткам, которые памерлі малымі, яблычкі. А калі іх мамы елі яблыкі да спаса, то тым дзеткам яблык не хапае. Вось такія былі забароны. На спас яблыкі насілі ў царкву асвячаць і частавалі імі ўсіх суседзяў, ці гасцей, ці блізкіх. А калі царква была вельмі далёка, то яблыкі ў гэты дзень проста клалі на дах і яны нібыта таксама асвячаліся гэтым вось святым духам. Што тычыцца прыметаў да яблычнага спаса, то глядзелі, як сябе паводзяць бузлы. Калі адляцелі да спаса, то зіма будзе халодная. А калі яшчэ засталіся, то чакаем цёплую зіму. Частуйцеся яблычкамі і святкуйце беларускія традыцыйныя святы.